А у Костюковича жыхары шматкватэрных домоў самастойна правялі ў парадак свой двор, зрабілі сучасную горку для дзяцей, арэлі, пясочніцу, пасадзілі дрэвы. З матэрыялам дапамаглі мясцовыя ўлады. Мясцовыя жыхары раіць браць з іх прыклад і зрабіць тое ж самае ў суседніх дварах. Пра долевы ўдзел добраўпарадкавання двароў у рэпартажы Тацяны Сергейчык. Не было доброй дзіцячай пляцоўкі, кажуць маладыя бацькі аднаго з дамоў вуліцы Ленінскай у Костюковичах. Вось і вырашылі зрабіць горку ўласнымі рукамі. Мадэль знайшлі ў інтэрнэце і з ініцыятывай у райсавет. Пабудуем самі, дапамажыце з матэрыяламі. Мясцовыя ўлады адгукнуліся імгненна. Поўнасцю пастроілі горку, пакрасілі качэлі, солнышка, паравозікі вырізалі, вот і з пакрышак гусеніцу сделалі, правда, ещё не дакрасілі. Все жильцы собирались, принимали участие. В основном здесь делали все отцы. Родители, у которых дети маленькие, которые были заинтересованы в этой площадке. Приходят из других домов сюда дети, это самые, у беседки сидят. Хорошо, особенно вечером. Тут людно. У Костюковича гэта першы прыклад долевага ўдзелу жыхароў у добраўпарадкаванні свайго двара. Горка цікавая, пад ёй пясочніца побач арэлі рабілі з любоўю, бо для сябе. Здесь выступила инициатор, местная жительница. Провели здесь собрание с жителями. Ну и решили, пригласили Белорусский цементозавод, лесхоз, жилкомхоз, дорожные организации. Значит, определили, кто будет поставлять какие материалы. Ну а жители сами уже благоустроят эту вот территорию. Построили беседку здесь, значит, горки. Все это посадили деревья. Ну, провели полностью благоустройство. И сделали стоянку для автомобилей. Нам только материал подставляли, и мы все делали, понимаете? Если бы не райисполком, ну и дорого все. В наш двор сейчас приходят с ближайших всех домов сюда, девчата. Только, говорю, вот плохо, что мы, говорю, я все смеюсь, говорю, на свою голову, высоко мы сделали это все. Взрослые идут, понимаете, много. Это влюбленный городок, как они смеются. Між тым суседзям, якія прыходзяць сюды адпачыць, жыхары гэтых дамоў раяць не лінавацца і зрабіць для сябе тое ж самае. Тацяна Сергейчык, Александр Тарасаў, Навіны рэгіён.